У другой палове жніўня вернікі віцебскай дыяцэзіі сабраліся ў валадарстве Марыі. Так смела можна назваць Браслаўскі край, які славіцца не толькі маляўнічасцю прыроды, але і прысутнасцю цудадзейнага абраза Маці Божай, валадаркі азёраў. Сам абраз ушаноўваецца вернікамі здаўна, калі яшчэ знаходзіўся ў манастыры на адным з астравоў возера Неспіш. Пасля пажару 1832 года быў перанесены ў Браслаўскі касцёл нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі. Сёння не толькі звычайныя вернікі спяшаюцца ў Браслаў, каб прасіць заступніцтва ў валадаркі азёраў, але і высокія касцельныя іерархі наведваюць цудадзейны абраз. Сёлета браслаўскае свята наведаў апостальскі нунцый у Беларусі Клаўдыё Гуджэротці. Ён прыбыў са сталіцы Беларусі, каб узначаліць галоўную святую імшу і прамовіць да вернікаў казанні. Гэтае свята, якое мае яшчэ даволі кароткую традыцыю, мае вельмі глыбокае значэнне. Такім чынам, гэтае свята ў гэтай частцы краіны гэта як каштоўны камень у вялікай кароне. Таму што там, дзе ёсць прыгажосць, там лягчэй адчуваць Божую прысутнасць. І мае пажаданні ўсім, каб яны маглі жыць такімі момантамі радасці, у гэтай радасці, якую вы чэрпаеце з вашай зямлі. Бо наше запрашэнне гэта словы паспрабуйце, паспрабуйце і ўбачце, наколькі прыгожа быць з Богам. Упершыню ў якасці дыяцэзіяльнага біскупа урачыстасць наведаў Олег Буткевіч, біскуп віцебскі. Варта нагадаць, што біскупскія пасвячэнні Олег Буткевіч прыняў у віцебскай катедры зусім нядаўна, 18 студзеня 2014 года. Па-першае, для мяне это хвіліна вялікае хвалявання, пачуццё вялікай адказнасці, бо, вядома, быць у якасці біскупа на той зямлі, на якой нарадзіўся, і служыць ужо ў якасці біскупа, ось, між іншым, у тым санктуарыі Маці Божай, у якім чалавек узрастаў, гэта таксама пачуццё вялікай адказнасці. Ну, і адначасова вялікая радасць, бо гэта тая радасць, якую дае Дух, Божы Дух Святы, клічыць чалавека да такой узнёслай таксама паслугі. Гэта вялікая для мяне таксама радасць. Час ідзе, і вось малады біскуп ужо кіруе дыяцэзіяй, моліцца за давераны яму народ і прадстаўляе каталіцкіх вернікаў віцебшчыны на агульнанацыянальным і міжнародным узроўні. У першую чаргу, канешне, гэтыя малітвы мае перад абразом Маці Божай, яны ахопліваюць усю дыяцэзію тых вернікаў, святароў, сясцёр законных, якія даручаны маёй пастарскай уладзе. Для ўсіх вернікаў, для ўсіх жыхароў нашай віцебшчыны хачу сэрца ад трону Маці Божай, валадаркі азёраў удзяліць Божага благаслаўлення, што з радасцю і чыню ў імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Святары віцебскай дыяцэзіі прайшлі да алтара ў працэсіі, на пачатку якой парафіяне неслі копію абраза Маці Божай. Абраз паставілі на алтары. Каля яго на працягу ўсяго набажэнства ганаровую варту неслі скаўты. Падчас урачыстай святой імшы на алтары караблі спяваў парафіяльны хор браслаўскай парафіі пад акампаніямент аргана і скрыпак. Я приехала из Сталина со своей семьей. Мы там ходим в костел, а здесь очень красиво, очень радостно, очень торжественно. И погода такая красивая. С утра был дождь, мы боялись, что будет плохая погода. Сейчас очень красиво, мы очень довольны. Вельми рада, что доехала сюда, что была такая околичность приехать сюда. Мама моя так само отсюда родом, с Дрои, и она не может уже доехать, поэтому я вельми счастлива, что я доехала, что здесь была, что вот могу помолиться, обратиться с просьбами до Маті Божої. Ну, я думаю, кожний виносить свій особливий, індивідуальний духовий опит. Хтось прогресує хутчей, хтось більш повільно. Ну, так само комунікують поміж собою, так, бо можуть заводити нові знайомства, бо тут так само молодь
з Глибокага, з Браслава, з Друї, так само з інших областей. Галоўны цэлебрант Еўхарыстыі, апостальскі нунцый Клаўдыя Гуджаротці у сваім казанні звярнуў увагу прысутных на значэнне бацькоўства і мацярынства. Ён нагадаў, што дзеці шукаюць добрага прыкладу ў сваіх бацькоў, і перажыванні, атрыманыя ў сямейным жыцці, пераносяць на суадносіны з Богам. Арцыбіскуп заахвоціў прысутных маліцца аб святасці беларускіх сем'яў. Прыехалі прасіць здароўя першым чынам для ўсёй нашай вялікай сям'і, для дзетак, таксама для нашых бабуль, дзядуль. Мы прыехалі супольна з сям'ёй з агульнай інтэнцыяй падзякаваць за то, што маем, за ўсе ласкі, якія атрымалі ад Бога. І надалейшы, каб Бог нас імем апекаваўся, Матушка Божая ніколі нас не пакідала. Я вельмі рады, што я нахожуся в данный момент на территории своей родимой. Я походжанец Браславщины, городского поселка Друи, поэтому я очень рад, что на урочистость Матки Боские озер нахожусь тут. Очень приятно, очень добро, очень весело, очень хорошо. Мы очень рады, что тут, на этой земле, мы на Браславщине, мы сегодня ощутились. Я благодарна всему, то, что для меня Мария сделала, и все, то, что вот у меня приемная семья есть, то, что они мне помогают, то, что вот у меня сестра, вот эта моя старшая есть. Как бы для меня это радость. Очень хорошо, рада, что встречаемся, вот просто... спасибо просто. Моладзь вельмі любіць гэта свята і прыходзіць пілігрымкай з Глыбокага, і з Мёры, з паўстаў з розных гарадоў. Яны перажываюць гэты шлях веры і прыйшоўшы сюды, тоже бачаць, як маладыя людзі становяцца на ногі, которые прынялі сакрамент бежмавання, і слова пастора, якое кіруюць да маладых людзей, сапраўды іх становіць на ногі на шляху такой веры, надзеі, любові. Несумненна, чалавек у сваім зямным жыцці патрабуе не толькі клопату аб матэрыяльных рэчах. Нашай увагі патрабуе таксама душа. Вельмі важна знайсці час на роздум і малітву, на чытанне Божага Слова і прысутнасць на набажэнстве. І, канешне, варта памятаць, што дыялог з Богам магчымы, калі сэрца чалавека да яго гатовае, калі яно ачышчанае раскаяннем і навяртаннем. Камусь для гэтага дастаткова паглядзець на святы абраз у сябе дома. Хтосьці, шукаючы Бога, адчыніць дзверы святыні ў сваёй мясцовасці. А хтосьці, быць можа, захапляючыся створанай Богам прыгажосцю, наведае Браслаў і зірне на аблічча Марыі у цудадзейнай іконе. Дарагі брат, дарагая сястра, браслаўская Мадонна чакае цябе.